Добрый день, дорогие подписчики, сябры, знакомые, добрые люди, коллеги по цеху, ангару, спиннингу и сняданок з одного горшка. З улікам ситуації у цілому, назапашленої у вас стомы, але непадкупнага жадання большасці беларусаў змяніць сваё жыццё да лепшага, а таксама з прычыны штодзённай унутранай барацьбы з самім сабой і бесперапыннага супраціву здешнім раздражняючым абставінам звонку, хочацца да вас звярнуцца. Але, па-першае, хочу падзякаваць за тое, што вы ёсць. Як бы гэта ні гучала. А па-другое сказаць, можа быць нават прапанаваць, хоць магчыма гэта прапанова прагучыць як просьба, чаго б не хацелася. Але для агульнай справы і мэты мне не сорамна. Калі ёсць магчымасць, калі ласка, калі палічыце патрэбным, распаўсюджвайце відео, аргументы з казікам і цалкам канал сярод сваіх знаёмых, знаёмых іх знаёмых, цікавых і тых, хто цікавіцца людзей. Буду вам вельмі ўдзячны. Забягаючы наперад агучу, грошай мне за прагляды, падпіскі ніхто ў кішэні не суе, але і не вынімае. І гэта ні ў якім разе не намёк, а тлумачэнне ў выпадку магчыма ўзнікшага пытання. Зачем ему там праглядаў больше этот меркантильны забугоршчык? Не меркантыльны. На жаль ці на шчасце, пра гэта я падумаю пасля. Шчыры дзякую вам за тое, што застаецеся разам побач са мной, і дзякую вас за тое, што матывуеце мяне на стварэнне новых відэо, а навіны, мякка кажучы, у нас кожны дзень. Але ўсё будзе добра і, магчыма, нават з намі. Свету свет, беларусам сілы духу. Дзякуй за вашыя каментары, бубенчыкі, званочкі, лайкі, падпіскі, прагляды і за ўвагу. Жыве Беларусь!